Вітаю вас! Чарговы мой сённяшні верш будзе прысвечаны тэме жыцця. Як кажуць людзі, круці не круці, а ўжо надышоў той час, што трэба пра гэта і падумаць. Верш называецца «Дарога жыцця». Праходзіць час даволі хутка, ляцяць, спяшаюцца гады, нібы імчыць сабе маршрутка. Вядома кожнаму, куды. Прыцісне лёс бы ненарокам, падставу суму не давай, заходь тады з другога боку і барацьбу не супыняй. У нас усіх свая дарога. Вядзём з жыццём штодзённы бой, і крыж, атрыманы ад Бога, нясём да скону мы з сабой. Жыццё складанейшая штука, свае законы, свой прысуд, неразгаданная навука, яе пазнаць спрабуе люд. Бывае, сонца свеціць ярка, і ты шчаслівы, малады, ды раптам дождж прыспусціць шпарка, мароз, надыдуць халады. Так і ў людзей яно бывае. Святла палоска, потым змрок, тут неба зверху пасылае зрабіць аналітычны крок. Пасля сябе што ты пакінеш? Як памянуць цябе сябры, ці ў небыцці захутка згінеш, як трэска бы ў рачным віры? Дык вось, каб гэта не збылося, пакуль жывы, твары дабро, каб назаўсёды засталося ў сэрцы блізкіх і сяброў. Дарагія мае сябры, жадаю вам здароўя, многіх гадоў жыцця, вось жывеце, і каб у вас было ўсё як мага найлепей. Всего добрага. Да сустрэчы.